Добрага ранку. Салют усім! Рада вітаць вас у нашым добраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Хлопчыкі, як вам ідэя праехаць на якім-небудзь незвычайным транспарце? Гэта які ты маеш на ўвазе, Катя? Я не ведаю, але мне вельмі хочацца прокаціцца з ветрыкам па мясцінах з прыгожымі пейзажамі. Можа, ты маеш на ўвазе ракету і хочаш адправіцца ў касмічнае падарожжа? О, гэта моя мара! Але дзеля гэтага трэба трошачкі падрасці. Ды і падвучыцца не пашкодзіць. Тады давайте адправімся ў другі бок зямлі. І пракацімся на мясцовым транспарце. Чаго мы на месцы сядзім? Паляцелі! Хутчэй займайце месцы. Тук-тук адпраўляецца. Тук-тук, уваходзьце, калі ласка. Уваходзьце ў тук-тук і сядайце на свабодныя месцы. Лесік, ты вельмі часта паўтараеш тук-тук. У чым тут справа? Таму што тук-тук вельмі папулярны від транспарту ў Таіландзе, краіне ў паўднёва-ўсходняй Азіі. Тук-тук быццам цацачны. Як там могуць змясціцца дарослыя? Могуць. Тук-тук возьме ўсіх жадаючых. Прычым не абавязкова шукаць прыпыначны пункт грамадскага транспарту. Тук-тук спыніцца ў любым месцы і возьме пасажыраў. Значыць, можна і выйсці таксама ў любым месцы. Толькі спачатку трэба папярэдзіць вадзіцеля. Дзеля гэтага націснуць кнопку пад дахам тук-тука. А талончык на праезд там патрэбны? Ці можна праехаць зайцам? Нават зайчыкі павінны заплаціць за праезд. А зрабіць гэта можна пры выхадзе. Нагадвае наша маршрутнае таксі. Толькі ў тук-туку не так зручна. Затое можна добра разгледзець усё вакол і пачуць гукі і пахі наваколля. Лесік, а што-небудзь больш незвычайнае ты нам пакажаш? Магу і пракаціць. Як вам ідэя праехаць на слона-таксі? Лесік, гэта таксі ў выглядзе слана? А вось і не так. У Індыі набірае папулярнасць паездка на сланах. Гэта і ёсць слона-таксі. І як жа яно працуе? Вельмі проста. Для такой паездкі неабходны слон і пасажыр. Будзем лічыць, што пасажыр ёсць. І слон таксама. Пасажыра садзяць у невялікі кошык, які замацаваны на спіне слона, і просяць трымацца за ручкі. І ўсё гэта дзеля бяспекі. І праўда, зваліцца з вялізнага слана не вельмі прыемна. Да таго яшчэ і вельмі балюча. Яшчэ адно важнае правіла. Падчас паездкі нельга крычаць і актыўна рухацца ў кошыку. А гэта яшчэ чаму? Каб слона-таксі не спужалася, таму што слон, хаця і даволі вялікі, на самой справе вельмі ўражлівы. Няўжо ён можа спужацца гучнай гаворкі? Яшчэ як! І нават можна раптам зваліцца на бок разам з пасажырам і пачаць сумаваць. Ой, якая можа атрымацца паездачка? Так што незвычайны транспарт можа быць сюрпрызамі. А я прапаную хуценька вярнуцца дадому і паглядзець ранішні мультфільм. Тады аб'яўляем наступны прыпынак нашай паездкі. Мультфільм! Сябры, слухайце ва ўсе вушы і глядзіце ва ўсе вочы. Зараз мы пазнаёмім вас з дзвюма птушкамі, якія вельмі любяць глядзець ва ўсе вочы. А вочкі ў іх вельмі выразныя. Гэтыя птушкі вельмі ганарацца, што ў многім зусім не падобныя на іншых пярнатых. Знешне выглядаюць яны вельмі важна. Здаецца, што падысці да такіх асобаў няпроста. Але гэта толькі на першы погляд. На самой справе птушачкі вельмі сяброўскія. І так, знаёмцеся, ястрабіная сава. Гэта птушка-модніца. Яна любіць сесці высока-высока і назіраць за ўсімі, хто набліжаецца. Калі хтосьці будзе глядзець і пры гэтым не стане захапляцца яе знешнім выглядам, сава паглядзіць вельмі строга. Ды так, што некаторым прыйдзецца хуценька адбягаць як мага далей. А потым абавязкова папрасіць прабачэння. Але на самой справе ястрабіная сава добрая. Яна проста цудоўная актрыса. Роля строгай снежнай каралевы яе любімая. Як вы лічыце, ястрабіная сава птушка пералётная ці зімуючая? А вось на самой справе яна не тая і не другая. Кажаце, не можа такога быць?
Яшчэ як можа. Гэта сава любіць доўгі час жыць на адным месцы. Яна не баіцца ні маразоў, калі побач дастаткова ежы. Яна не адлятае далёка. Але калі ежы становіцца мала, ястрабіная сава можа ў адзін момант сабрацца і паляцець далёка-далёка. Прычым гэта ніяк не звязана з сезонамі года. Сава можа адправіцца ў вырай і восенню, і зімой, і вясной. Ястрабіная сава майстар спецэфектаў. Яна сядзіць сабе, сядзіць на верхавіне дрэва, а потым незнарок быццам падае з яго. У гэты момант усе перажываюць, а саве весела. Ледзь не ударыўшыся аб зямлю, сава падхопліваецца і ляціць сабе далей. Жартаўніца, адным словам. Ляціць яна прыгожа, толькі вось даволі нізка і нядоўга. Ястрабіная сава сядзіць нерухома і пільна сочыць за дабычай. Як толькі заўважыць свой абед, адразу кідаецца на яго, хапае лапамі кручкамі і прыціскае сваім тулавам. Так што вырвацца з такіх когцікаў немагчыма. Добра, што зайчаняты не яе любімая страва. Не будзем перашкаджаць гэтай прыгажуні паляваць, а пазнаёмім вас з яшчэ адной вельмі арыгінальнай птушачкай. Запамінайце імя. Сыч дамавы. Гэта птушка цудоўна выканае ролю звычайнага дамавіка. А дамавікі, як вядома, сапраўдныя гаспадары. Яны сочаць за парадкам і утульнасцю дома. Вось і сычы любяць сяліцца каля дамоў, сярод камней, ці могуць вырыць сабе нару, ці проста пасяліцца на гарышчы. А некаторым птушкам нават дазваляюць жыць у пакоі. Вядуць яны сябе вельмі выхавана, як сапраўдныя хатнія гадаванцы. І вы не паверыце, яны нават мяўкаюць быццам кацяняткі. Сычы нікому не перашкаджаюць, могуць доўга-доўга сядзець у сваёй схованцы і назіраць за ўсім, што адбываецца. Але як толькі яны адчуюць голад, адразу адпраўляюцца на пошук ежы. І вось тут, як кажуць, яны могуць праглынуць слана. Ну, слана не слана, а мышак многа могуць налавіць. Значыць, уяўляюць сябе сапраўднымі коцікамі. А яшчэ гэты коцік умее так паварочваць галаву, што цудоўна бачыць тое, што знаходзіцца за спінай. Мы змаглі вас здзівіць? Цяпер і у вас стане на дзве знаёмыя птушкі больш. Нагадаю іх імёны. Ястрабіная сава і дамавы сыч. Дзякуй, цудоўнае знаёмства. А зараз, можа, разам паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм? Давайте глядзець. Так хутка праляцеў час нашай праграмы. Але мы паспелі шмат чаго зрабіць. Галоўнае, падзяліліся цікавай інфармацыяй з вамі. А перад тым, як развітвацца, хачу вас нешта папрасіць. Прасім і не супраць. Сёння, калі вернецеся з заняткаў, абавязкова прачытайце казку. А якую? Ды любую. Кася, але ж мы не маленькія дзеці. Амаль што дарослыя. Усё роўна. Вучоныя даказалі, што чытанне казак дапамагае быць больш спакойнымі і здаровымі. Казкі нават могуць паменшыць боль. А яшчэ казкі дапамагаюць развіць фантазію. Калі у вас ёсць малодшыя брацікі ці сястрычкі, пачытайце казку ім. А калі няма, пачытайце любімую казку па ролях. Уявіце, што гэта сапраўдны спектакль на сцэне. А потым адчуеце, як настрой палепшыўся. Цудоўнага ўсім дня і трошачкі казачнага. А яшчэ добрага настрою. І самых высокіх азнак на занятках. Да хуткай сустрэчы. Як заўсёды зранку у нашым добраранку!